Так смерць ляснічага старога Міхала моцна ўскалыхнула і ўсё верх дном перавярнула. І тут у першы раз Міхала вось гэта думка напаткала: купіць зямлю, прыдбаць свой кут, каб з панскіх выпутацца пут. І там зажыць сабе нанова. Свая зямля, вось што аснова. Вставала сонейка з-за лесу, скрозь тонкіх хмарачак завесу. Усюды косы раскідала, і ўсё жывенькае пітала ўсход на ясным небе, і клапатком аб пільным хлебе дзянёчак новы зачынала. Калі Міхал і пан Ксаверы узышлі маўчком на двор кватэры. На горцы ціхай, невысокай, каля засенак недалёка, у бок дарогі, ў глыбі сада, стаяла панская пасада. Прасторны, роўны двор вясёлы, заўсёды повен быў жывёлы, хадзілі куры з певунамі, кампаніі важнай з індыкамі, і, распусціўшы хвост мятлою, павук пахаджваў з павою. Як пан вяльможны радавіты, у кутку двара каля карыта шнырала качкі плюскатухі, япрук заможны лабавухі. Спацыраваў паміж платамі і смешна ўскідваў кумпякамі. Каля часамі каля дому ён гукне, рохне па-свіному. Здаецца, так без дай прычыны, і спрыт пакажа і прычыны. А калі кухні пад аконцам сабакі грэліся на сонцы, таксама панскія пароды, і ім было жыццё выгоды. Былі тут розныя будынкі, гуменцы, гумныя, адрынкі, хлявы і стайны і аборы, дабра набытку былі горы. Але ў машыне гаспадарскай быў хітрай штучыне слясарскай згубілась шруба. Стоп, машына! Няджанна выпала пружына. Рыгор Рухман хадзіў без дзела, спярша пабуркваў нясмела, цяпер нікога не баяўся, хадзіў і лёгенька хістаўся. Ён трохі стукнуў, ці не з гора. А ты чаго тут, мухамора? Рыгор насеўся на кухарку. Вось калі дам табе па карку. Пайшоў, адстань ато, брыдота, прылез, як лысы чорт з балота. Эх, Наста, хочаш? А ну, скокі! Сказаў фурман, ужаўся ў бокі. Нагою тупнуў, закруціўся, прысеў, устаў, заварушыўся, і то ўстае, то прысядае, і ногі ўперад выкідае. Бадай ты спух, ото распута, а каб табе было гад пуста, няма ні сораму нічога, ды пашануйся ты хоць Бога, хоць бы граха ты пабаяўся, але Рыгор не сунімаўся. Скачы, валяй і ты, Настуля, што ж, калі гулі, брат, дык гулі, пан пойдзе ў рай, і мы з табою, а мы ў бухту з галавою. Пакінь, нябожчык там у доме, пайдзі праспіся на саломе. І панін глядзіць, што пані, а я-то хто, пане фурмане, дурное заткала ты знаеш, чаму Рыгорам называеш, заві мяне, вяльможны пане. Няхай цябе зямля апране, ото брыда, ото завала, яшчэ каб панам называла, ці чулі людзі, налізаўся, як той сабака на разніцы. Но-но, бо пойдзеш без спадніцы. Адстань, слатою навязаўся. На паліцы сланіна, пані пеўня смаліла, а ў рандэльку стаіць лой, але не твой, не, не твой. А там у доме было гора, жывы і крэпкі яшчэ учора. Сягоння быў ён нерухомы, глухі на ўсё, чужы жывому. З засенку шляхта пасхадзілася і ў тым пакойчыку таўпілась, дзе пан ляжаў у дамавіне, няхай з святымі адпачыне. Уздыхалі, хрышчучыся, старыя, схіліўшы головы сівыя, не кепскі пан быў, гаварылі, і ціха стала адхадзілі, і доўга кучкамі стаялі, паны сюды з'язджацца сталі.